Добрый день! Мы познакомимся с легендой «Откуль песня белорусская» и вершем Анатолия Грачаникова «Народ и песни». Доведаемся, что такое легенда, откроем таймницу походжения песни белорусской, вызначим эмоциональный настрой верша Анатолия Грачаникова «Народ и песни», его тематику и основную думку. Что ж такое легенда? У словнику слова «легенда» тлумачится, як вустное народное оповядание об якой-нибудь подеи ти человеку, не подтвержденное историчными документами. Але подеи, описанные у легенде, могли быть и у реальном житті. Як ты думаешь, об чем пойде размова у легенде «Откуль песня белорусская»? Каб проверить свои меркаванні, разгорни подручник на сторонце 105 и прочитай легенду. Постав видео на паузу. Спадзяюся, что твои меркаванні про змест твора подтвердилися. Отшукай народные выразы у тексте и докажи, что твор з'являється в устным народным оповяданнем, легендой. Постав видео на паузу. Выразы «ти то полем, ти то лесом», «три дни и три ночи», «три подорожники» доказывают, что это устное народное оповядание, легенда. Что можно сказать про подорожников? Яны были назиральные, уважливые, любили родную землю. По какой причине герои чули разные гуки? Першы, магчыма, любіў углядацца ў неба і слухаць галасы птушак. Другі, відаць, часта бываў у лесе ў якасці паляўнічага ці лесніка. А трэці падарожны, хутчэй за ўсё, быў земляробам, больш працаваў на полі. Хто з падарожнікаў пачуў гукаў больш і чаму? Трэці падарожнік пачуў гукаў больш. Аўтар легенды любіў і паважаў людзей працы, таму і аддаў перавагу і сімпату земляробу, які вызначаецца большай чуласцю і слыхам, бо праца на зямлі ўзбагачае чалавека, робіць яго багатым душой. Што сцвярджае легенда пра паходжанне песні беларускай? Легенда сцвярджае, што песня беларуская паходзіць ад зямлі, ад гукаў, якія яе напаўняюць, ад працы чалавека на ёй. Аб тым, якую ролю адыгрывала песня ў жыцці народа, ты даведаешся з верша Анатолія Грачанікава «Народ і песні». Паслухай верш. Вякамі страты лічыла, айчына мая, айчына. Як бы не бедавала, а песні яна спявала. Як кажуць сярод людзей, без песні няма надзей. Народ без песні не умее, народ без песні не мее. Без песень свайго народа не мее нават прырода. Ты любіш народ свой і край, песні яго спявай. Вякамі раны лячыла, айчына мая, айчына. Змагалася, ваявала, а песню ўсё ж спявала. Якім настроем прасякнуты словы гэтага верша? Выберы адпаведныя словы з прапанаваных. Пастаў відэа на паузу. Настрой гэтага верша аптымістычны, патрыятычны, урачысты. Як ты думаеш, чаму аўтар пачынае і заканчвае верш падобнымі па сэнсе радкамі? Прачытай гэтыя радкі і паразважай. Пастаў відэа на паузу. Шмат пакут вынеслі беларусы. У гады вялікай айчыннай вайны Беларусь страціла кожнага трэцяга жыхара. Але песня падтрымлівала веру ў тое, што перамога прыйдзе, і неба над галавой зноў будзе мірным. Дакажы радкамі верша, што народ і песня маюць непарыўную сувязь паміж сабой. Пастаў відэа на паузу. Правер сябе. Прачытай адказ і параўнай са сваім. Пастаў відэа на паузу. Песня ідзе разам з чалавекам на працягу ўсяго жыцця, дапамагае жыць, не гледзячы на беды, пакуты. Дзякуючы каму беларуская народная песня жыве? Беларуская народная песня жыве, дзякуючы людзям, якія з гонарам і пяшчотай спяваюць песні народнай мове і шануюць беларускія традыцыі. Да чаго Анатоль Грачанікаў у сваім вершы заклікае чытача? Знайдзі адпаведныя радкі ў вершы. Пастаў відэа на паузу.
Адказ на пытанне заключаецца ў радках: ты любіш народ свой край, песні яго спявай. Як ты думаеш, якая асноўная думка верша? Сучаснае пакаленне людзей павінна ведаць і спяваць свае айчынныя, народныя і аўтарскія песні. Падрыхтуйся да выразнага чытання верша на аснове алгарытму, які ты бачыш на экране. Пастаў відэа на паўзу. Паразважай, што аб'ядноўвае паміж сабой творы, з якімі мы пазнаёміліся. Іх аб'ядноўвае асноўная тэма, любоў да радзімы, нацыянальнага багацця. Падзяліся сваімі думкамі аб паходжанні песні беларускай, сваім разуменнем аб яе ролі ў жыцці чалавека з сябрамі. Яшчэ прапаную табе успомніць і праспяваць беларускую народную ці аўтарскую песню. Жадаю поспехаў!